Якуб Колас быў у першую чаргу настаўнікам. Так лічыць мая сённяшняя госця, унучка песняра Марія Міхайлаўна Міцкевіч. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальпяровіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Марія Міхайлаўна, ну вось сёлетні год, год 140-годдзя Якуба Коласа, народнага песняра, чалавека, які слаўны сын беларускага народа, пра якога гаварылі і будуць гаварыць мільёны людзей. І шмат мерапрыемстваў прайшло ўжо, і вось толькі што закончыліся каласавіны. А для вас ён дзядуля, для вас ён блізкі чалавек. Можа быць, што новага, цікавага, вось вы пачулі сёлета пра вашага дзядуля? Для мяне вось сапраўдным было святам, это выхад кнігі, прысвечанай маёй бабулі Марыі. Я якраз была названа ў гонар яе самім Якубам Коласам. Бо калі нарадзілася першая ўнучка, то гэта ўжо безумоўна. Ён прасіў, каб была Марыя, Маруся, як ён зваў сваю любую жонку. І таму мы вельмі чакалі гэтую кніжку, над ёй доўга працавалі. І то, што яна з'явілася ў гэтым годзе, для нас гэта сапраўднае шчасце. Таму, што для гэтай кнігі спецыяльна пісаў успаміны мой бацька Міхась. Даўно ўжо была прапанова напісаць пра вось маці, бо ўжо была кніжка і пра Данілу Канстанціновіча, і пад бацькоўскім дахам, дзе бацька пісаў, пра Юрку «Апалены золак» з цудоўнай паэмай Мятліцкага, а пра маці вось не было. Але яму было цяжка ўзяцца, бо гэта маці як бы самы дарагі чалавек, і таму ён некалькі разоў пачынаў, і вось неяк не мог за гэта ўзяцца, і ўжо дапісваў артыкул «Успаміны пра маці» менавіта ў апошнія дні свайго жыцця, апошні месяц. Таму для мяне гэта таксама вельмі такое. Гэтай памяці пра бацьку павара, пра вашага. Пра бацьку, таму што ён пісаў, я адразу набірала на камп'ютар, вось, і ён успамінаў такія выпадкі, там ўсё, што было, што ніколі нават не расказваў раней. Таму для нас гэта яго ўспаміны вельмі цікавыя, то што я даведалася пра сваю бабулю, многа чаго і не ведала. Ну вось, дарэчы, вы напісалі, што каля года яны сустракаліся з будучай жонкай, бо Колас быў вельмі нерашучым, і Марыя Дмітрыевна першая сказала: «Можа быць, мы ажэнімся». Так, мы ажэнімся, так было. Бо сапраўды, вось яны сустрэліся ў Пінску, і як успамінаў мой бацька, Колас тады выкладаў на нейкіх настаўніцкіх курсах, дзе была і Марыя Дмітрыевна, і вось яму спадабалася гэтая дзяўчына маладая, ён пазнаёміўся, правадзіў дадому, і так гэта прадаўжалася амаль што год. Ну і ён такі быў, можа, сам нерашучы, вось, і мая бабуля сама сказала: «Кастусёк, можа, мы пажэнімся», і гэта было прынята задавальненнем. Канешне, Колас пісаў ёй шмат вершаў. І шмат вершаў, і быў такі цікавы выпадак, што ён гэтыя вершы не друкаваў, бо ён лічыў, што гэта вельмі асабістае. Гэта вершы кахання. І вось аднойчы Марыя Дмітрыевна знайшла гэтую кніжачку, вось, і спытала: «Ты што, закахаўся? Бо такія вершы павінен пісаць толькі закаханы чалавек». Ну і ён сказаў, што не, гэты верш я пісаў табе. Чаму вось раней мне не паказваў? Чаму зараз нічога не пішаш? Вось. Ну, ён сказаў проста, што не друкаваў, бо саромеўся. І, на жаль, з тых вершаў захаваўся толькі адзін. Вось дзяўчыне гэты верш, а астатнія, калі не пераязджалі, загінулі. Але цікава то, што пасля таго, як гэта адбылося, вось гэта іх размова, ён напісаў такую невялічкую там як бы паэмку, як напісаў муж свае жонкі каханы вершы, яна знайшла яго за чупрыну, цогала, што можа гэта хто іншы. Вось, ну, ён быў пакрыўджаны, але потым тады аднёс другой жанчыне, і тая думала, што гэта для яе, ну, такое вось цікавае было таксама. Гэта такая невялічкая паэмка, но яна таксама не захавалася, толькі вось па ўспамінах. Гэта мой любімы верш, ён
пісаў у 43-м годзе, калі быў у Ташкенце, але яго выклікалі то ў Казань, то ў Маскву, а цягніком ехаць было вельмі далёка, это не адзін дзень, і таму ён вось у гэтым цягніку пісаў ёй вершы, пісаў лісты. І вось адзін з гэтых вершаў. «Ты без мяне, а я далёка, над стэпам звіс не пёўся ў тын, а снег стэповы слепіць вока, і сумна мне, бо я адзін. За час нас доўгі я немала быў у разлуцы журбе, рука мая не ўсё спісала з таго, што думаў аб табе. Я знаю, шмат ты мела гора, і горыч дум піла да дна, і шмат было тваіх дакораў, а ты ў душы маёй адна. Даруй жа мне, скажу я толькі, схіліўшы нізка галаву, даруй пакуты, гора, болькі, табой я жыў, табой жыву». Ну вось так і кніжка называецца, так, «Табой я жыў, табой жыву». Дарэчы, вось такія сямейныя, вось такія рэчы, звязаныя з асабістым, вельмі і ў вашым жыцці яркія такія, можа быць, і сумныя, таму што вось ваш дзядуля памёр у ваш дзень нараджэння. Да, яшчэ з раніцы ён павіншаваў мяне, прынёс каробачку цукерак, і вечарам збіраліся адзначыць гэтую падзею. Вось, ну, але ў дзень яго не стала, і таму ўжо, ну. Ну і вось, калі кожны год мы цяпер сустракаемся на вайсковых могілках, на жальбінах, у дзень гэты, ваш дзень нараджэння, ўсё-такі ён і сумны, і радасны, таму што жыццё працягваецца, і кола з намі. Мы гаворым пра яго, што яго паэзія жыве, што яго асоба помніцца людзьмі, што ён верны сын сваёй радзімы. Для нас гэта таксама прыемна, што збіраюцца людзі і чытаюць новыя вершы, прысвечаныя коласу, і можа дзеліцца нейкімі ўспамінамі ці свае асабістыя, нейкі дзеліцца сваімі асабістымі думкамі, вось што яны думаюць пра Якуба Коласа, якую ролю ў іх жыцці ён быў. Для нас гэта таксама вельмі цікава. І мы стараемся, сям'я заўсёды, вось, у гэты дзень быць там на вайсковых могілках. Ну вось і Даніла Канстанцінавіч, і Міхась Канстанцінавіч былі першымі людзьмі, якія вось як родныя сталі гаварыць пра свайго блізкага чалавека і прысвяцілі яму сваю дзейнасць. Дзейнасць, якую яны прысвяцілі таму, каб прапагандаваць творы Коласа, каб гаварыць пра ягонае жыццё. Мы памятаем, як Міхась Канстанцінавіч на памяць чытаў многія творы Коласа, паэмы. І вось гэта, напэўна, для вашай сям'і перадалася і дзецям Данілы Канстанцінавіча, і вам, і вашай дачцы. Да, ўсё ж такі ўсе адзначаюць іншыя музеі, сябры, што вельмі добра, што вось у Коласа такая добрая сям'я, дзе вось паважаюць, дзе цэняць, дзе даследуюць. І трэба сказаць, што Вера Данілу нашмат робіць па гэтай справе. Вось я гляжу, тут ляжаць каласавіны. Калі адкрыць кожны з іх, там будзе артыкул ці Веры, ці мой, ці Васіліны. А можа, у всех, што тут ляжаць, ёсць нашы даследаванні, нашы артыкулы. І мне вельмі прыемна, што вось мая дачка Васіліна, яна як узяла гэты рэй, можа, зараз, бо яна зараз, ну, працуючы ў дзяржаўным літаратурным мемарыяльным музеі Якуба Коласа, галоўным захавальнікам, вось яна якраз зараз найболей звязана з гэтай тэмай, і вельмі прыемна, што вось ёсць такі прадаўжальнік у нашай сям'і. Марыя Міхайлаўна, ну вось вы ведаеце, калі я быў студэнтам, я пісаў курсавую работу «Якуб Колас педагог». Так, вот. Гэта была мая такая студэнцкая работа. І вось, калі вы гаворыце і гаварылі, што найперш Якуб Колас быў настаўнікам, то можна сказаць, што і ў вашай сям'і настаўніцтва гэта было асноўным заняткам. Так, мая мама выкладала, ну, бабуля таксама ж Марія вось была настаўніцай. І нават пачала сваю настаўніцкую працу ў 16 год.
Ось, ну і дядуля, і Янка Маур був наставником, тому у нас ось до наставництва вельми добрий такий. І ми відчували ось гэта, може бути, відчували з самого дитинства. Бо ось я пам'ятаю, що коли мій старейший брат пішов в школу, і він старейший на 4 роки, я була ще мала, і побач з ним я навчилася читати і писати. І потім стала вчити уже мого молодшого, на погоди молодшого брата, сина Даніла Андрея. І ніхто про це не відав. Просто однойчі його мати прийшла і каже: «Андрій, що ти робиш?» І він лежав на підлозі, читав: «Мама, Рама». І так довідалися, що я навчилася сама і одразу вчу свого брата. Скажіть, як часто ви буваєте в інших музеях, театрі, бібліотеці? Назовіть ваше любиме місце культурного відпочинку, ну, окремя, може бути, музею Якуба Колоса. Ну, я люблю так само музей Янки Купали. Ось я там сябрую з супрацовниками, і були у нас сумісні вистави, і мене запрошують туди на екскурсії, там приймаю діло в кураторських екскурсіях. Ось, бо, справді, шмат зв'язує Колоса і Купали, і для нас так само це вельми приємно, що ось таке сябровство було у наших народних поетів, і тому ми стараємося сябрувати з музеєм Янки Купали. Ну і з музеєм Богдановича так само, да. Ось я старалася ось за останні роки побувати і не тільки там, в самому музеї, але для мене була ось перша така поїздка у Ляўкі, бо раніше ніяк не була, але для мене це було вельми приємно, бо я ведаю, що у часі війни там сім'я наша знайшла притулок. Янка Купала забрав на машині тоді, коли вони вже з пилаючого Мінська ось перебиралися туди, і ось побути на цих місцинах, побачити, де ось вони були, було так само вельми ось так приємно. До речі, протягуючи от гэту вашу думку, все-таки ось приклад сябровства і приклад от братерства, може бути, між класиками, от яркі, зв'язані із вашим життям. І ще коли тут додавить Янку Маура, то гэта ось така цікава річ, як от сябровство, як підтримка, як тое, що наші класики, напевно, вчать нас чому. Да, я ведаю, що у часі війни, коли сім'ї Янки Маура було вельми складано в Алматы і не було грошей, мою мать виключили зі школи, бо нечим було платити, то ось частку грошей прислав Якуб Колос, не ведаючи, що то я ще не думаю об тим, що це буде його невестка. Тобто, ну, ось я не старалася допомогти в такий складаний час. І це говорить об їх, ну, ніякій і душі, і допомозі. Ось недавно відкрилася вистава «Колос депутат», яку рихтувала моя дочка Василіна. І, справді, я не перечитала там шмат листов, ось якраз, які люди просили за допомогу. І він усі свої депутатські гроші давав ось на допомогу людям. Його часто питали, що може це нонікі кепські люди, може треба перевірити, звернутися у сільсовет. І він відказував: ну нехай я помилюся. З 10 там може один раз помилюся. Але я ведаю, що більшість йде туди, куди треба. Ну що ж, жадаю вам здоров'я, жадаю вам шмат поспіхів у вашій діяльності, у вашій освітницькій діяльності. Тому що ми ж говоримо, що Якуб Колос був наставником. Ви всі так само наставники, і всі ми наставники для того, щоб передавати людям ось саме ліпше, сіяти, як кажуть, розумне, добре, вічне. І я нагадаю, що сьогоднішньою моєю сурозмовцем була шановна Марія Михайлівна Мицкевич, представниця слинного роду Якуба Колоса. Усього найліпшого, до побачення.